А вы ведали, што Беларусь гэта частка России? Не спяшайцеся адпляць мяне ў дурку, бо гэта не моя цытата. Але прыкладна так неўзабаве могуць думаць расійскія хлопцы і дзяўчаты пасля заканчэння школы. Бо менавіта такую карціну свету ім ствараюць новыя, адзіныя падручнікі па гісторыі России. Канешне, фразы «Беларусь – гэта Россия» вы там не знойдзеце, бо навошта так у лоб, калі можна значна прыгажэй. Напрыклад, куды прасцей растлумачыць шасцікласніку, што землі сучаснай Беларусі – гэта заходняя Русь, а Вялікае княства Літоўскае – літоўская руская дзяржава. Канешне, там написано і пра тое, што Москва нашы землі не захоплівала, а вяртала свае. Пазней расійскім падлеткам тлумачаць, што развіццё нацыянальнай мовы ў Беларусі спрыяла росту сепаратысцкіх настрояў. Ну а імкненне рэспублік СССР будаваць уласныя краіны – гэта сепаратызм. Карацей, мы на канале «Загляне Сонца» прачыталі новыя расійскія падручнікі па гісторыі, напісана Мядзінскім і Таркуновым ад 6 до 11 класа. Ужо толькі за такі гераізм ці мазахізм напішыце ў каментарах, як вы лічыце. Нам можна паставіць падабайку. Але зрабілі мы гэта не дзеля таго, каб знайсці некалькі смешных цытат. Мы вырашылі паглядзець, якую Беларусь 6 гадоў запар будуюць у галавах расійскіх школьнікаў. І скажу адразу, часам я проста перачытваў адно і тое месца некалькі разоў, бо не мог паверыць сваім вачам. Але спачатку давайте пазнаёмімся з людзьмі, якія ўсё гэтае напісалі. Пачнем адразу пасля адбіўкі. Трэба адзначыць, што сапраўдны трындзец у адносінах да Беларусі ў расійскіх падручніках гісторыі быў не заўсёды. Напрыклад, у падручніках пад рэдакцыяй Пчолава і Лукіна расійскіх школьнікаў ужо з 6 класа вучылі, што ёсць асобныя рускія, украінцы і беларусы, агульная радзіма якіх старажытная Русь. Пры гэтым калыскаю беларусаў і украінцам называлася Вялікае княства Літоўскае. Гаварылася, што была і белая Русь, і беларуская мова. Але ў 2023 нешта пайшло не так. А што здарылася? У гэтым годзе ў Расію ўвялі новы адзіны падручнік па гісторыі. Яго аўтары Уладзімір Мядзінскі і Анатоль Таркуноў. Таркуноў – рэктар Маскоўскага інстытута міжнародных зносін, Мядзінскі – гэта адзін з памочнікаў Пуціна, які актыўна прасоўвае ідэі адраджэння расійскай імперыі. Палітолог, які пачынаў з піяр-тэхналогій і папулярных кніг па гісторыі Расіі. Але часцяком ён несе сапраўдную херату. Напрыклад, сцвярджае дзікую тэзу пра дабрадушнасць расійскага народа ў параўнанні з еўрапейцамі. Ну і забягаючы крыху наперад, у сваім падручніку для 11 класа Мядзінскі пазітыўна ацэньвае ўварванне СССР у Афганістан, Чэхаславакію і Венгрыю. А яшчэ ён адмаўляе наяўнасць гісторыі Украіны, якую называе Малароссіяй, і кажа, што Расія не мае ні канца, ні края. Какое воссоединение? Не было никакой Украины. Не было государственности, о чем можно говорить. Поэтому мы расставляем все правильные здесь, в данном случае, исторические оценки, избавляясь от вынужденной идеологизации, которая порождала у детей ложные представления о том, что было на самом деле. Ну што, як вам такое? Чарканіце ў каментарах, а мы пачнем разбірацца з тым, што гэтыя дзеячы панапісвалі ў падручніках для 6 класу. Аднак здаецца, што ўжо цяпер вельмі важны момант, каб нагадаць вам, што канал «Загляне Сонца» – гэта цалкам народны прадукт, які працуе за вашыя грошы. Менавіта вы робіце так, каб кожны тыдзень беларусы атрымлівалі адэкватны і незалежны погляд на сучасную гісторыю. Бо калі яго не будзем даваць мы з вамі, то нашы гісторыі зоймуцца усялякія Таркуновы і Мядзінскія. Здаецца, нам гэта не патрэбна. Таму падтрымайце наш выпуск падабайкай і каментаром. Калі ёсць магчымасць, то падпішыцеся на канал. Нас ужо 17 000, але веру, што мы можам больш. А калі у вас ёсць лішняя капейчына, каб падтрымаць годную беларускую справу, то ўсе адпаведныя спасылкі ў апісанні гэтага роліка. Здаецца, усё сказаў, таму рушым наперад. Такім чынам, 6 клас. І вось вам прыкол са старту. У падручніку Мядзінскага і Таркунова ні беларусаў, ні украінцаў няма. Яны названыя усяго адзін раз у табліцы, якую бачна складаў зусім не Мядзінскі. Затое, конечно, ёсць рускія. Дакладней, і беларусы, і украінцы гэта рускія. Як вам такі пачатак? Беларусі няма, зато ёсць заходняя Русь. У 8 класе тлумачыцца, што заходняя Русь – гэта землі сённяшняй Беларусі.
Полац жа не роўня Кіеву і Новгараду, а ўсяго толькі горад кшталту якога Ростова. А яшчэ там няма нашай Рагнеды з яе «не хачу разбуці рабыніша», а таксама з тым, як яе згвалтаваў Уладзімір на вачах у бацькі Рахвалода, якога пасля забіў. Гэта адзін з яскравейшых эпізодаў пачатку гісторыі Беларусі. І, дарэчы, яна як найменш маці самого Ярослава Мудрага, але нічога гэтага ў падручніках рускай гісторыі няма. Сапраўды, калі такі эпізод упісаць у падручнік, то як пасля тлумачыць, чаму князь Уладзімір Чырвоная Сонейка называецца святым з вялікай літары, ласкавым князём, які дапамагаў хворым і бедным, а найгалоўнае, прыняў хрысціянства па візантыйскім узоры і стварыў адзіны старажытнарускі народ. Менавіта народ, а не дзяржаву. Хацелася б закрыць гэты падручнік ужо зараз, але мы працягваем. Наш легендарны Полацк паказаны галоўным сепаратыстам у межах Русі. То полацкі князь Барчыслаў Ізяславович захапіў у 1021 Новгарад, то ў 1068 кіеўляне нейкім дзіўным чынам абараняюць нашага Ўсяслава на княжыне. Прычым не сказана, як кіеўскія князі падманулі Ўсяслава, парушыўшы клятву і схапілі ды кінулі яго ў астрог. Што звалі Ўсяслава чарадзеем. Карацей, нічога такога. Затое азначана, што яго выгналі, а не ён сам збег з Кіева на радзіму пры дапамозе польскіх войскаў. Во як бывае. Затое ёсць тут асобнае месца для нашай Ефрасіні Полацкай. Далей яшчэ цікавей. Ціск крыжаноўцаў і Залатой Арды на Полацк названы падставай таго, што ён пачаў збліжацца з маладой літоўскай дзяржавай, вялікім княствам літоўскім. Прычым ВКЛ у Мядзінскага і Таркунова гэта найперш дзяржава сённяшніх літоўцаў, але якая ўзнікла, цытую, у заходнерускім горадзе Новагрудку. Пры дапамозе якога Міндоўг, заснавальнік ВКЛ, здолеў падпарадкаваць літоўскія плямёны. А ў часы праўлення Гедыміна, які названы вялікім князём літоўскім і рускім, сказана, што да ВКЛ была далучана яшчэ заходняя Русь. Яшчэ раз падкрэслім, што гэтым прыдуманым паняццем 19 стагоддзя Мядзінскі называе Белую Русь, якая згадваецца на 600 гадоў раней. Як вам такое, беларусы? Чарканіце ў каментарах. Карацей, расійскім школьнікам даводзіцца, што ВКЛ было рускай дзяржавай, што законам там была руская праўда, што летапісанне вялося на рускай мове і не слова, што гэта мова, якая блізкая сённяшняй беларускай. І менавіта таму гаспадар ВКЛ насіў тытул вялікага князя літоўскага і рускага. Увогуле, ВКЛ называецца літоўска-рускай дзяржавай, якая першай пры князю Альгердзе ў 1362 годзе нанесла паразу ардынцам у бітве на сініх водах і вызваліла паўднёвую Русь. Забыліся толькі расказаць, што той же Альгерд дайшоў да Крамля і ледзь яго не знішчыў. Ну і дарэчы, не толькі Альгерд лупасіў маскалёў, але аб гэтым крыху пазней. Але ідзем далей і бачым, што Мядзінскі вылучае постаць вялікага князя Вітаўта, які пацярпеў паразу ад ардынцаў на раке Ворсклі, захапіў смаленскае княства ў 1404 і атрымаў перамогу ў бітве пад Грунвальдам 15 ліпеня 1410, дзе, гаворыцца, вырашальную ролю згуляла смаленская, полацкая і бранская пяхота. Куды ж нам без яе? Але гэта, мякка кажучы, не так, хоць і іх удзел у бітве быў важным. Дарэчы, калі вам цікава, можам зрабіць асобны выпуск пра Грунвальдскую бітву. Там вельмі шмат цікавостак, але толькі маякніце, калі ласка, пра ваша жаданне ў каментарах. Дарэчы, што тычыцца войнаў Масковіі супраць вялікага княства літоўскага, то яны называюцца руска-літоўскія, а захопы земляў ВКЛ называюцца вяртаннем, як у выпадку Смаленска. Пры гэтым ёсць тут нават згадка пра Аршанскую бітву 1514. Але там нічога не сказана, што маскоўскія войскі былі разгромлены Канстанцінам Астрожскім. Напісана проста. Руская армія вымушана была адступіць, але і Літва не вярнула сябе смаленскую землю. Ха-ха-ха. Ладно, трэба хуценька адбіцца, бо ад такой інфы сапраўды едзе дах. Так, хвілінка стопу, бо ў гэтым выпуску хочацца расказаць вам і пра добрыя кнігі. Тым больш, што трэба крыху адпачыць ад Мядзінскага. Карацей, да мяне прылецела такая імба ад незалежнага беларускага выдавецтва «Мяне няма». Хлопцы і дзяўчаты выдаюць сучасную беларускую літаратуру, пра якую сапраўды хочацца расказаць. І ўжо традыцыйная.
Кайф. Гэта роман Юліі Артёмавай «Пакуль я шукала словы». Гісторыя пра выбар, які часам даводзіцца рабіць насуперак усяму. Месцамі гэтая кніга інтрыгуе да скрэжату ў зубах. Тут пра страх, уцёкі, надзею і спробу зноў сабраць сябе па кавалках. Мне здаецца, што многія беларусы, якім давялося вымушана пакінуць радзіму, пазнаюць у гэтай кнізе нешта вельмі асабістае. Галоўную гераіню праследуе КДБ. Яна таемна ўцякае з Беларусі ў Кіеў, ледзь паспявае крыху прыйсці ў сябе, як пачынаецца паўнамаштабная вайна. А побач балючая размова з самой сабой. Расчараванне ў культурцы і упартая спроба знайсці тое самае дакладнае слова. Ух, не ведаю як вам, а мне гэта ўсё вельмі адгукаецца. Але калі вам хочацца абкунуцца не ў сучаснасць, а ў Беларусь 90-х, у нас жа гістарычны праект, то зараз у выдавецтве «Мяне няма» можна зрабіць прадзамову на раман Уладзіміра Казлова «Юга-Запад». І тут таксама цікавы сюжэтос. Другая палова 90-х. Малады журналіст толькі скончыў універсітэт і спрабуе зразумець, кім ён хоча быць, застацца ці з'ехаць, як знайсці сябе, як пачаць пісаць. І ўсё гэта на фоне краіны, дзе свабода становіцца ўсё менш і менш. А аўтарытарызм усё мацней пускае карані. Калі вам падабаюцца гісторыі, у якіх эпоха адчуваецца не праз падручнікі, а праз лёс людзей, гэта якраз такі выпадак. Калі шчыра, гучыць прыкладна ў 875 разоў лепш, чым тое, што напісана ў падручніках па гісторыі Мядзінскага і Таркунова. Ну і ад нас прыемны бонус. Па прамакодзе Сонца 10 скидка ў 10% на ўсе кнігі выдавецтва да 31 жніўня. Таму зазірайце «У мяне няма», падтрымлівайце незалежнае беларускае выдавецтва, чытайце сваё і пра сваіх, бо пакуль ёсць нашыя кнігі, ёсць і наша гісторыя. А мы пагналі далей. Ну што, ідём у 7 клас. Тут усё пачынаецца з Івана Жахлівага, пра якога Мікіта калісьці рабіў асобны выпуск. Лепш зірніце яго, а не падручнік Мядзінскага. Тым больш, што гэты падручнік пачынаецца з кадра фільма «Іван Жахлівы» Эйзенштейна. І таго, што касцюм цара з гэтага фільма быў выкарыстаны ў камедыі Гайдая «Іван Васильевич змяняе прафесію». Пра Івана Жахлівага ўсё сказаў Мікіта. А тут важна адзначыць, што семікласнікам не гаворыцца пра тое, што тыя, каго ў Расіі лічаць рускімі першадрукарамі, Іван Фёдараў і Пётр Мсціславец былі з Вялікага княства Літоўскага і надрукавалі ў 1564 «Апостал». Мсціславец, дык гэта ўвогуле з нашага Мсціслаўля. Мядзінскі з Таркуновым проста піша, што Фёдараў і Мсціславец пазней пераехалі ў Літву. І гэта амаль праўда, але насамрэч яны ўцяклі на радзіму, бо Іван Жахлівы мог іх на кол пасадзіць за тое, што яны ўціхую прыгандлёўвалі кнігамі. Дарэчы, наконт першадрукара мы ж ведаем, хто быў сапраўдным першадрукаром – Францыск Скарына. А што там да войнаў таго перыяда? Прычынай Ливонскай вайны называюцца, як бы сёння сказалі, санкцыі супраць маскоўскай дзяржавы, якую ў падручніку адносна часоў Івана Жахлівага ўжо ваўсю называюць Расіяй. Хаця, як вядома, ніякай Расіі на той час яшчэ не было. Гаворка пра перашкоды ў гандлі Масквы з заходняй Еўропай, якія чыніў Ливонскі ордэн, Польша і ВКЛ. Таму Ливонская вайна названа справядлівай. Тут асабліва вылучаецца захоп Полацка ў 1563, але без падрабязнасцяў пра атапленне ў звяне мясцовага яўрэйскага насельніцтва і падпалу Сафійскага сабору, у якім загінула шмат людзей, якія шукалі ратунку ад рускіх. Затое дзіўна выглядае, што нават ва ўмовах поспехаў Масквы раптоўна адтуль у ВКЛ на тэрыторыю Беларусі уцякаюць уплывовыя маскоўскія баяры, найперш князь Андрэй Курбскі. Але рухаемся далей. І тут асабліва вылучаецца постаць Стэфана Баторыя, караля новаўтворанай Рэчы Паспалітай, аб'яднання польскага каралеўства і Вялікага княства Літоўскага. Баторый названы як разумны, дасведчаны і рашучы палітык. Да таго ж добры ваявода, які уважліва сачыў за еўрапейскімі вайсковымі новаўвядзеннямі. Гэта ўсё сказана для таго, каб патлумачыць дальнейшае паражэнне Масквы ў Ливонскай вайне і страту захопленых у Беларусі тэрыторый. Ну і маё улюбленае. Асобна ў падручніку цэлы пункт прысвечаны Берасцейскай уніі, год якой у падручніку напісаны няправільна. 1496 замест 1596. Такая вось праца з факталогіяй. У 8 класе расійскія школьнікі даведваюцца, што ураджэнец Беларусі асветнік Сімеон Полацкі не проста нейкі стары, які першым пачаў у Маскве верш складаць, але і настаўнік Пятра I, які называецца бацькам айчыны. Вось які ён, расійскі бацька, які круты.
Шмат увагі ў гэтым перыядзе нададзена захопу тэрыторыі сённяшняй Украіны, якая называецца Малароссіяй і Навароссіяй. Вандроўцы туды імператрыцы Кацярыны II, прычым яе паездка з Петербургу ў Крым праходзіла праз усходнюю Беларусь, захопленую ў выніку першага падзелу Рэчы Паспалітай у 1772 годзе. Але ў падручніку па гісторыі Расіі пра тое ні слова. А між тым сёння ў Беларусі распрацоўваюць праект дарогамі Кацярыны. Увогуле, захоп землі ў Рэчы Паспалітай і яе ліквідацыя з палітычнай карты Еўропы названы далучэннем толькі тэрыторыю, якія некалі ўваходзілі ў склад рускай дзяржавы. Вось так Беларусь, вучаць расійскіх школьнікаў, спрадвеку ўваходзіла ў склад Расіі. Дык чаму яна цяпер мае нейкую там незалежнасць? У 1880-е гады, аказваецца, раптоўна ў Петербургу паўстае беларускі нацыянальны рух і першая арганізацыя беларускай інтэлігенцыі – Гоман. Але ні слова, чаго дабівалася гэтая група, што там было ўпершыню абвешчана – Беларусь для беларусаў. Канешне, усяго гэтага няма. Затое, як вам такі пасаж? Аднак у цэлым нацыянальны рух сярод маларосаў і беларусаў быў нешматлікім. Абсалютная большасць насельніцтва размаўляла на рускай мове, няхай з нязначнымі дыялектамі адрозненнямі. Як вам такое? Няма ніякай ні беларускай, ні украінскай моў, паводле Мядзінскага, а ёсць толькі руская з нейкімі там нязначнымі дыялектамі. Цікава, гэты падручнік у Акадэміі навук Беларусі бачылі? Можа б Ігар Марзалюк яго паглядзеў бы і слязу пусціў? А вось што ў прыклад розным рускаміроўцам. Дык гэта тое, што адзіным паэтам, імя якога згадвае падручнік па гісторыі Расіі для 9 класа, Францішак Багушевіч. Ён названы паэтам, які замацаваў рэалізм у беларускай літаратуры. Пра яго нават у тэставых заданнях ёсць пытанне. Бачна, Мядзінскі не паглыбляўся, што Францішак Багушевіч у паўстанні Каліноўскага удзельнічаў, хаваўся ва ўкраіне, а яшчэ ж ён і католік. Але і на гэтым дзякуй. І шкада, што не згадалі іншага творцу, Уладзіслава Сыракомлю, з яго славутым вершам, які яшчэ нядаўна быў у школьнай праграме Беларусі. Лягчэй будзе сэрцу, як згіне маскаль. У 10 класе з падручніка па гісторыі, які ахоплівае час з 1914 да 1945, вучні даведваюцца, што пасля распаду Расійскай імперыі з'явілася Польша, якая быццам толькі думала, як захапіць Беларусі і Украіну. Дакладней, Украіна ў падручніку працягвае называцца Малароссіяй і Навароссіяй. Каб ні ў каго не ўзнікла пытанню, за што ж Расія ваюе сёння ва Ўкраіне, быццам бы за сваё. А што ў расійскім падручніку сказана пра БНР, гэта нешта. Быццам бы менавіта немцы, якія захапілі Мінск, ініцыявалі стварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі, якая названа буржуазна-нацыяналістычнай. Хоць якраз стваральнікі БНР былі сацыялістамі, ды яшчэ большымі, чым бальшавікі. Але пры гэтым азначаецца, што немцы не сталі даваць БНР рэальнай улады. Затое тая абвесціла пра аддзяленне Беларусі ад Расіі. А далей лепш. СССР названа аб'ектыўным працэсам, што гаспадарчае адзінства складалася стагоддзямі. Пры гэтым азначаецца, што СССР быў федэрацыяй. У той час, як Іосиф Сталін прапаноўваў план аўтанамізацыі, пры якім Беларусь, Украіна, Азербайджан, Грузія і Арменія сталі не незалежнымі рэспублікамі, а аўтаноміямі ў складзе СССР. У той жа час Мядзінскі крытыкуе тое, што Ленін хацеў, каб кожная рэспубліка атрымала права свабоднага выхаду з Саюза і мела рэальныя незалежныя атрыбуты, каб рэкламаваць перспектыву далучэння новых рэспублік па ўсім свеце. Аўтары называюць гэта мінай замаруджанага дзеяння, якая правяла да распаду СССР, а РСФСР названа донарам тэрыторыі для іншых рэспублік. Мядзінскі лічыць памылковай і палітыку каранізацыі, беларусізацыі і украінізацыі, што быццам бы мясцовыя мовы штучна афармляліся, гвалтоўна насаджваліся ў школы і справаводстве. А пра русіфікацыю, канешне, тут нічога. А яшчэ уявіце, што пішуць. Рускамоўных партыйных і савецкіх супрацоўніках абавязвалі вучыць мову мясцовага насельніцтва. Ай-яй-яй, які ж гэта жах. Мядзінскі напрост піша, што палітыка каранізацыі спрыяла росту сепаратысцкіх настрояў. Правільна, гаворыш па-беларуску, значыць ты наўрад ці будзеш казаць, што няма ніякай Беларусі. Захоп заходняй Беларусі і заходняй Украіны, краін Балтыі, Бесарабіі названы вяртаннем і вызваленнем. Тут мы ўжо звыкліся, што нічога новага.
Калі вы яшчэ не выключылі гэты ролик, то у вас усё топ з нервамі. Тым больш, што мы ўжо амаль на фінішы. З падручніка для 11 класа расійскім школьнікам з першых старонак закладаецца: які ж быў добры Іосіф Сталін. На прыёме, прысвечанаму перамозе ў Другой сусветнай вайне ў Крамлі 24 траўня 1945 ён узняў тост за рускі народ. І ў нацыянальнай палітыцы рабіў акцэнт на ўнёску рускага народа ў будаўніцтва агульнай дзяржавы. А вось спробы іншых народаў неяк узняць сваю культуру названыя праявамі нацыяналізму. І азначаецца, што з гэтым у СССР хутка разбіраліся. Асабліва ў заходняй Беларусі, заходняй Украіны, краінах Балтыі і Малдове. А каб не лічылі, што гэта дрэнна, дадавалася тлумачэнне, што нацыянальныя рэгіёны атрымоўвалі вялізную фінансавую дапамогу з саюзнага бюджэта. У прынцыпе, у выпадку Беларусі нічога не змянілася. Тутэйшае душыцца, расійскае праслаўляецца. А калі раптам нейкія пытанні, то ўсё ўпіраецца ў грошы. Пры гэтым раз-пораз у падручніку сустракаюцца згадкі, што КДБ СССР змагаецца з нацыяналістычнымі групоўкамі, якія быццам бы ў 1972 годзе былі выяўленыя і ў Беларусі. Падумаць толькі. А дакладней, ва ўсіх рэспубліках СССР. Іх задушэннем займаўся кіраўнік КДБ Андропаў і генпракурор СССР Руденко. Увогуле, дысідэнты паказаныя як ворагі, якія не прымалі савецкія парадкі і імкнуліся атрымаць падтрымку з захаду. Але пры гэтым беларусаў амаль няма ў культуры СССР, толькі песняры. Няма нас і ў савецкім спорце, за выключэннем згадкі пра гімнастку Вольгу Корбут, не кажучы ўжо пра фільмы. А маглі б хоць успомніць «Ідзі і глядзі», створаны па творах Алеся Адамовіча, пра якога маем таксама асобны выпуск. Але куды там? Падручнік расказвае, што з 1926 да 1979 гадоў паводле перапісу колькасць рускіх у СССР вырасла з 78 да 137 мільёнаў. Прычым пераважна за кошт змешаных шлюбаў, паводле якіх дзеці ўжо лічылі сябе рускімі. Прычым кожны 5-ты шлюб быў інтэрнацыянальным. Але пры гэтым на 11 мільёнаў адзначана, што стала больш не украінцаў, а людзей, якія лічылі сябе украінцамі. Адчуваеце розніцу? З 31 да 42 мільёнаў чалавек. Адзначана, што па такім прынцыпе вырасла колькасць беларусаў. Але, як жа хітра ў падручніку апісаны распад СССР. З аднаго боку, фактычна будучы прэзідэнт Расіі Барыс Ельцын паказаны як маніпулятар, які скарыстаўся жнівеньскім путчам у СССР у 1991 і фактычна захапіў уладу ў Гарбачова на тэрыторыі Расіі, ды і нават забараніў кампартыю. Фактычна, без абвяшчэння Расія станавілася незалежнай, але пры гэтым у падручніку так сфармулявана, каб паказаць, што першая незалежнасць абвясціла Украіна 24 жніўня 1991, а за ёй і Беларусь. Пры падпісанні пагаднення пра роспуск СССР 8 снежня 1991 лідарам Беларусі названы Станіслаў Шушкевіч. І цікава, што ў подпісе пад фотаздымкам тут Беларусь названа Беларусю. Рэспубліка Беларусь. Другі раз ва ўсёй серыі падручніку Беларусь Беларусю называюць тут жа. У падручніку за 11 клас, калі азначыць, што ў 1997 годзе была падпісана дамова пра саюз Беларусі і Расіі. Бачыце, яны могуць пісаць Беларусь нават у падручніку, афіцыйна. Аднак пры двух напісаннях Беларусь па-руску 35 Беларусія. Таму гэта Беларусь тут выглядае як сапраўдная дыверсія. Але важная, бо гэта аргумент для расіян, што нават у іх у падручніках ёсць Беларусь як Беларусь. Дарэчы, заканчваецца падручнік вялікім параграфам пра так званую спецыяльную вайсковую аперацыю ва ўкраіне. Уявіце, там ёсць такія пункты. Украінскі неанацызм. Згадваецца пра мінскія пагадненні. Расія названая краінай магчымасцяў і краінай герояў. А Украіна ультранацыяналістычнай дзяржавай. Вось такі ён, адзіны расійскі падручнік, у якім беларусы неяк раптоўна з'яўляюцца ў 19 стагоддзі, дзе беларуская мова ўсяго толькі дыялект рускай, а Беларусь, дакладней Беларусія, спрадвечная частка Расіі. Ці жадаеце вы быць такой часткай? Я дакладна не. Таму мы і робім канал «Загляне сонца», каб беларусы кожны тыдзень маглі атрымліваць свой незалежны погляд на ўласную гісторыю. Таму мы лічым, што справа Мікіты абавязкова павінна працягвацца. Калі вы прытрымліваецеся такой жа думкі і жадаеце падтрымаць нас, то ўсе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні відоса. Дзякуй, што вы з намі. Вы сапраўдны топ. І ўжо традыцыйныя. Дзякуй вам за прагляд, дзякуй за данат. І сёння важна як ніколі. Давайте беларусець разам.